Отца и Сына и Духа Святого. Ласка нашего Пана Иисуса Христа, любовь Бога, Отца и едность Духа Святого, нехай будут з усіми вами. Дорогие сестры и браты, сегодня вечером нас так шмат у касцёле, потому что отзначаем сегодня урочистость беззаганного зачатия Найсвятейшей Панны Марии. В 1854 году Папа Пий IX установил эту правду, догмат про то, что Мария уже от самого початку, от улоння Мати была зачатая без першородного греху. Кожны з нас является наследником гэтага греху першароднага у выніку непаслухмянасці першых бацькоў Адама і Евы. Марыя, як новая Ева, і так называюць у касцёле. І думаю, што гэта вельмі прыгожае імя, таму што менавіта праз яе Божая ласка і надзея увайшлі ў гэты свет. Праз яе рэалізуецца адвечны, спрадвечны план Бога адносна збаўлення чалавека. Сёння падчас гэтай святой імшы молімся в наших інтэнцыях. Асаблівым чынам ксёндз Мікалай моліцца за ўсю нашу парафію, давяраючы кожнага з нас, таксама выпрошваючы заступніцтва Маці Божай па ўсіх наших справах, давярае Божай міласэрнасці, таксама тых, хто адышоў да вечнасці. Я малюся падчас гэтай святой імшы за всіх валанцёраў Карітас нашай парафіі, якія нясуць міласэрнасць праз сваю працу, праз ахвярнасць, праз добрае слова, усмешку. Вось таму таксама заахвочваю нас усіх маліцца ў іх інтэнцыі, так як учора я казаў, што ёсць валанцёры і актыўныя, і пасіўныя, таму думаю, што кожны з нас мае ці меў магчымасць быць вось хаця б гэтым пасіўным валанцёрам, складваючы якуюсьці ахвяру на карысць міласэрнасці, дапамогі іншым. З гэтымі думкамі перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишенях Богу, А на землі слава Богу, людям доброї волі. хвалим Тебе, благословляем Тебе,
Молимся. Боже наш Ойче, Ты праз беззаганнае зачацце Найсвяцейшай Панны Марыі падрыхтаваў годнае месца прабывання для Свайго Сына, а праз будучыя заслугі смерці Хрыста захаваў яе ад усялякага граху. Дзякуючы яе заступніцтву дазволі нам прыйсці да Цябе з чыстым сэрцам, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читанне кнігі быцця. Калі ж Адам з'еў з дрэва, паклікаў пан Бог Адама і сказаў яму: «Дзе ты?» Ён адказаў: «Я пачуў голас твой у раі і спалохаўся, бо голы я, і схаваўся». Сказаў Бог: «Хто сказаў табе, што ты голы? Можа, еў ты з дрэва, з якога я забараніў табе есці?» Адам сказаў: «Жанчына, якую ты даў мне, яна дала мне, і еў я». І сказаў пан Бог жанчыне: «Чаму ты гэта зрабіла?» Яна сказала: «Змей падмануў мяне, і ела я». Тады сказаў пан Бог змею: «За тое, што ты зрабіў гэта, ты пракляты паміж усімі жывёламі і паміж усімі звярамі палявымі. На жываце сваім поўзаць будзеш, і пыл будзеш есці праз усе дні жыцця свайго. Устанаўлю варожнасць паміж табою і паміж жанчынаю, і паміж патомствам тваім, і паміж яе патомствам. Яно сатрэ табе галаву, а ты сатрэш яго пяту». І назваў Адам жонку сваю Евай, бо яна маці усіх жывых. Гэта Слова Божье. Спявайте Пану новую песню, бо вчинив Ён цуди. Спявайте Пану новую песню, бо вчинив Ён цуди. Спявайте Пану новую песню, бо вчинив Ён цуди. Йому допомогла Його правиця, і Його святое плячо. Спявайте Пану новую песню, бо вчинив Ён цуди. Показав Пан своє збавлення, перед очима народов объявив свою справедливость, успомнив про свою верность и милосердность для дому Израиля. Спявайте Пану новую песню, бо вчинив Ён цуди. Убачили все межи земли збавление Бога нашего. Скликайте Пану вся земля, радуйтесь, спявайте, играйте. Спявайте Пану новую песню,
бо вчинив ён цуди. Читание послания святого апостола Павла до Ефесцев. Браты, благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який благословил нас у Христе всяким духовным благословением на небесах. Бо Он выбрал нас у им перед створением свету, как мы были святыми и беззаганными перед Им у любови. И Он предвизначил нас для усыновления праз Иисуса Христа, поводле уподобания Своей воли, деле хвалы Своей прославленной ласки, якою и Он одарил нас умилованным. У им мы стали удельниками, будучи предвизначенными отповедно задуме того, кто здійсняє все поводле намеру волі Своей, как мы, якія раней спадзяваліся на Христа, былі на пахвалу Ягонай славы. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Читання Святого Євангелія поводле Луки. Слава Тебе, Пане. У той час Бог паслаў анёла Габрыэля ў горад галілейскі, які называўся Назарет, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзаф з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, Пан з табою». Яна аж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Пана. І вось зачнеш ва ўлонні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага. І дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага, і валадарыць будзе над домам Якуба вечна, і валадарству яго не будзе канца». А Марыя сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе. Таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй, і ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай. Бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала:
Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова. І адышоў ад яе анёл. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Дорогие сестры и браты, сённяшняе слово, якое мы чуем, прызначанае на сённяшнюю урачыстасць беззаганнага зачацця, показвае два розных светы. Тое, што было перад першародным грахом, тое, што было ў раі, і тое, што здарылася пазней, нашмат пазней, шмат тысячагоддзяў пазней, як Бог рэалізуе паступова свой план і рэалізуе яго у простай дзяўчыне Марыі, якую выбраў, якую таксама пазбавіў першароднага граху. І слухаючы сённяшняе слово, можа таксама здавацца памылкова, што сёння мы святкуем звеставанне Найсвяцейшай Панне Марыі, бо якраз таки чуем Евангелле пра вось гэтую падзею, як анёл Габрыэль прыйшоў да Марыі і аб'явіў ёй тое, што яна станецца маці Божага Сына. Але ўсё ж такі гэтыя дзве падзеі, і тое, што Марыя была зачатая без першароднага грэху, што Бог яе выбраў ад самага пачатку, яшчэ перад зачаццем, і таксама звеставанне, якое адбываецца праз яе, што Бог уцелаўляецца праз Марыю, прыходзіць у свет, нараджаецца для таго, каб нас збавіць, і гэта ў перыяд адванту. Разумеем, што гэтыя два моманты нашай гісторыі збаўлення, яны неад'емныя, таму што выбранне Марыі праз Бога, яно звязана настолькі моцна з планам Бога, з Езусам Христом, з Богаўцелаўленнем, што немагчыма яго, гэтыя дзве падзеі, дзве рэчы раз'яднаць. І сёння можам задацца вось такім пытаннем, што мы святкуем, якую урачыстасць мы святкуем. І думаю, што найбольш трапным адказам будзе адказ, вось які гучыць так: «Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою». І вось гэтыя словы, гэта словы анёла Габрыэля, якім ён прывітаў Марыю. Гэта словы Бога менавіта падчас зачацця Езуса Хрыста, таму што анёл аб'явіў Марыі, што праз Духа Святога яна станецца маці Божага Сына. «Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою». І вось гэтая таямніца Богаўцелаўлення, яна праяўляецца вось сёння такім чынам, што Марыя, чуючы слова Бога, адказвае так: «Няхай мне станецца паводле Твайго слова». І вось розніца паміж Евай, якая была у райскім садзе разам з Адамам, і Марыяй вельмі істотная. Таму што можам гэтую розніцу ўбачыць сёння на прыкладзе сённяшняга слова, якое чуем. Пасля першароднага граху Бог пачынае шукаць Адама, кажучы: «Адаме, дзе ты?» Ён адказвае: «Я, пачуўшы голас твой у раі, спалохаўся, бо я голы і схаваўся». І таксама Ева, яна таксама апраўдваецца, таму што змей мяне абмануў. І вось на голас Бога Адам і Ева пачынаюць хавацца, пачынаюць уцякаць, пачынаюць рабіць тое, што не павінны, замест таго, каб ісці да Бога і, скажам так, пакаяцца
сказаць, што мы памыліліся, мы зрабілі грэх, мы зграшылі, яны ўцякаюць. І вось сёння бачым таксама на гэтым прыкладзе першага чытання з кнігі быцця, што вось да чаго вядзе грэх, да? Ён вядзе да таго, што чалавек пачынае ўцякаць ад Бога, пачынае аддаляцца ад яго. А Марыя, калі вось слухае гэтае прывітанне, калі чуе яго з вуснаў анёла Габрыэля: «Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою», яна бянтэжыцца, вось, але разважае ў сваім сэрцы, што значыць гэтае прывітанне. І пазней, калі чуе волю Бога адносна яе самой, кажа: «Вось я слуга Пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». І вось таму таксама Касцёл называе Марыю другой Евай, новай Евай. Таму што першая Ева, вось тая, которая была таксама без першароднага граху зачатая, да? Так як і Адам, таму што Бог стварыў людзей без граху. То Марыя вось стала той, праз якую рэалізуецца вось гэты план паяднання чалавека з Богам. А можна сказаць таксама як бы вяртання чалавека да Бога. Тады, калі вось Адам і Ева ўцякалі, чуючы голас Бога, то праз Марыю яны як бы вяртаюцца, атрымоўваюць надзею на збаўленне. І думаю, што таксама вось у перыяд адвенту мы таксама маем магчымасць вось чуць вось гэтыя словы Бога, які кажа і звяртаецца да кожнага з нас вось гэтым прывітаннем: «Вітай, вітай, бо сёння збаўленне сталася ўдзелам таксама твайго дому, твайго сэрца, тваёй асобы, таму што Бог любіць цябе, таму што Ён стварыў цябе». І вось найвялікшым жаданнем Бога з'яўляецца тое, каб чалавек як бы не ўцякаў ад яго, не хаваўся ад яго у выніку грэху. І думаю, што сёння мы пакліканыя вось разам з Марыяй адказаць Богу так. Увесь перыяд адвенту з'яўляецца вось гэтым пытаннем, якое Бог задае кожнаму з нас. Дзе ты? Дзе ты знаходзішся зараз? У якім месцы? Дзе тваё сэрца? Наколькі ты не аддаляешся ад мяне, толькі ідзеш да мяне насустрач? І Марыя сёння з'яўляецца вельмі такім прыгожым прыкладам, якім чынам трэба шукаць Бога, якім чынам трэба адказваць на ягоную волю. Таму няхай вось гэты час, які мы разам перажываем, час адвенту і сённяшняя ўрачыстасць дапамогуць нам нанова пачуць голас Бога і адказаць у сваім сэрцы так, каб мы, не гледзячы вось на нашыя слабасці і грахі, не гледзячы на гэта, не ўцякалі ад Бога, не хаваліся, толькі ішлі да Яго, каб атрымаць міласэрнасць, атрымаць прабачэнне. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і адзінага Пана Ісуса Христа, Сына Божага, адзінага Духа, Божага, перавесення веками, Бога ад Бога, святлого ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створаного, адзінасутнага Отцу, праз якого все сталося, і нас людей, і для нашого збавлення, зійшов з неба, і чоловіча викачував, Діви Марії, і стався чоловіком, Пан так само за нас, прикомським плачем, замученный и похованный, на третий день воскрес, по Писанию, и взошел на небо, садись православия Отца, и снова придет в паре, людей живых и помилует, и
верю у Духа Святого, Тайна и Животворца, из Отца и Сына походит, якого разом з Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв пророку. Верю в один святый католический апостольский престол, вызнаю один крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения помилуй и життя вечного праз заступніцтва Христовай Маці, якую Бог адарыў асаблівай прывілеяй і захаваў ад усялякай заганы першароднага граху, молімся аб патрэбных ласках для ўсяго Касцёла і свету. Молімся за ўвесь касцёл, каб ён захаваў сваю беззаганнасць Христовай абранніцы. Цябе просім. Молімся за святароў, каб яны абуджалі ў людскіх сэрцах любоў да Хрыста і яго беззаганнай маці. Цябе просім. Молімся за тых, хто дзеля Хрыста жыве ў чыстасці, каб іх жыццё было дзейсным знакам Божага валадарства. Цябе просім. Молімся за дзяцей і моладзь, каб Марыя ахоўвала іх душы ад уплываў дэмаралізацыі і бязвер'я. Цябе просім. Молімся за цяжарных жанчын, каб яны атрымалі належную апеку і спадзяваліся на Божую дапамогу. Цябе просім. Молімся о Божым благословенні апекі Маці Божией для Святланы з нагоды дня нараджэння, таксама для Миколая, Софії, Любові, Алексея і для Павла. Цябе просім. Молімся таксама о патрэбных ласках для актывістаў Карытас. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб мы праз навяртанне сэрца і пакаянне імкнуліся да паяднання з Христом. Цябе просім. Всемагутны вечны Божа, Ты захаваў маці свайго Сына ад заганы граху. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы не прывязваліся да зямных дабротаў і маглі заўсёды жыць у Тваёй ласцы праз Хрыста, Пана нашага. Земля дала
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Всемогутный Боже, прими збавенную ахвяру, якую мы Тебе складаем у день урочистости беззаганного зачатия Найсвятейшей Панны Марии. Мы верим, что Твою ласкою, якая ўсё попереджвае, Ты заховал ее от усялякого греху, и просим Тебе, праз ее заступництво вызвали нас от усих провинов, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Он нам это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы, Ойча ўсемагутны, вечны Божа, Ты захаваў Найсвяцейшую Панну Марыю ад заганы першароднага граху і напоўніў яе ласкаю, каб учыніць яе годнаю Маці Твайго Сына. Пачаткам і вобразам Касцёла, яго беззаганная абранніцы, якая зяе незвычайным хараством. Марыя, найчысцейшая Панна, дала свету Сына, нявіннае ягнё, якое знішчыла нашыя грахі. Выбраная сярод іншых, яна выпрошвае ласку для Твайго народа, з'яўляецца для яго узорам святасці. Таму разам з хорам і анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю склікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вершинах, Благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана.
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вяшаем смерть Твою, Пане Єсу, визнаем Твоему воскресенье І чакаем Твайго прыся ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвятейшай Паннай Богородицы Маріі, з ябраннікам Юзефам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нестомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэта ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавай умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім панам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзефам і ўсімі біскупамі, ўсім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стаіць передавою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою усіх рассеяних на свете дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, і усіх, хто у Твоей ласці Твоє одійшов з этого света. Милостиво прими володарство Твое, де і ми сподзяємся бить, каб разом з ними завсёды радуватися Твоей хвалі. Праз Христа Пана нашего, праз якого адорваєш свет усялякими добротами. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Бог так полюбіў нас, што спаслаў нам як збавителя свайго адзінароднага Сына. Таму асмельваемся казаць. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам грехи наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя,
Да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі исполнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бог Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Касцёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, а дарыць яго супокоем и еднасцю, які жывеш и валадарыш на веки вечныя. Супокой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближняму знак супокою. Ранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Ранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Ранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Шчаслівыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Усе абвяшчаюць хвалу Тваю, Марыя, бо з Цябе ўзышло сонца справядлівасці, Христус наш Бог. Проверила без солнца, столбы
Будилася в жовтні. Вітай, Марія, ласки повна, Пан з тобою верна, певна, Маті будь благословлена. Звествование Твоего Сына, Ave Maria, Ave Maria, Ave Незабывные цуды Твои, о Пане ласкавый и милосердный, Ты усим молится Тебе. Скажи, когда ешь, и свой заповед, незабывные цуды Твои, о Пане ласкавый и милосердный, Ты усим, кто боится Тебя. Скажи, когда ешь, и свой заповед. Буду славить Пана усім своим сердцем, уколе праведных и на сходе. Великие справи Пана, жаданые для всіх, хто їх любить. Незабывные цуды Твои, о Пане ласкавый и милосердный, Ты усім, хто боится Тебя. Скажи, когда ешь, и свой заповед, незабывные цуды Твои, о Пане ласкавый и милосердный, Ты усім, кто боится Тебя. Скажи, когда ешь, и свой заповед. Молимся. Пане наш Боже, нехай прийняти нами сакрамент загоють у нас рани, нанесенные першородным грехом, ад якого Ти заховав найсвятейшую Панну Марию праз ласку беззаганного зачаття, праз Христа Пана нашого. Дорогі зараз ще традиційно ми з братами ахвяруємо наш орден Найсвятейшій Панні Марії Беззаганній. Звичайно, це робиться вчора. Вчора зараз праці шмат у братов. Сьогодні так само. І Сергія нема, і Андрея. Бо один у Слонімі, другий у Лебедєві. Ось тому зараз
Помолимся еще разом. Беззаганная Дева, королева Серафимского ордена, узглянь на нас, якія схиляем колени перед троном Божьей милосердности, каб одним голосом и радостным сердцем доручить наш орден Твоему беззаганному сердцу. Ідучи за прикладом Серафимского нашего айца Францишка, який ушановував Тебе як дочку небесного короля, Маті Сина Божого і обранницю Духа Святого, ми так само, открываючи планы Божьей любови, знаходим у Тебе нашу владарку, Маті и сестру. Освеченные словом Сына Твоего и побудженные деянием Святого Духа, у присутности всех хочем полностью Тебе присвятиться и доручить Тебе усе наши справы. Тебе, Дева, без греху зачатая и полная ласки, отдаем наши сердца, телы и души. Поводле Твоей воли распоряжайся ими для большей хвалы Бога и для добра Костела. Тебе, Маті Божого Сына, полной ласки и святости, доручаем наш шлях життя у ордені і святарстві, наші молитви, чуванні, пости, змаганні і праці. Вучи нас сапраўднай святости, якая ёсць у Твоим Сыне Иисусе Христе, у нашем уставе и у наших конституциях. Да поможи всему нашему ордену исти до досконалости, распали у наших сердцах серафимскую любовь, вызвали от справа гэтага свету, каб убоство было одиным нашим богатьем, а Бог одиной метой наших имкненняў. Табе, Дева, учиненная Костелом, обранница, якая зяешь прыгажосцю, доручаем нашу присутность и миссию в Костеле. Нехай наших настоятелей и подуладных, братов под часовыми и вечными шлюбами, новицияў и постулантов, катехетов и выховавцев, вученых, миссионеров и споведников. Заступайся за нас, каб мы были свидками братерской любови, даденной Костелу Твоим Сыном, Иисусом Христом, які живе и владарить на веки вечные. Дорогие, карыстаючыся магчымасцю, яшчэ раз усіх віншуем з нагоды урачыстасці сённяшняй беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. Сапраўды гэтае свята ў перыядзе адвенту з'яўляецца чымсьці такім чыстым, беззаганным, як сэрца Марыі. Таму варта яму давярацца, бо яна з'яўляецца вось абранніцай Хрыста, з'яўляецца касцёлам, з'яўляецца прыкладам для кожнага з нас. Таму няхай яна вядзе нас праз жыццё і праз гэты адвент. Вось усіх са святам, валанцёраў Карытас таксама віншую, таму што 5 снежня быў міжнародны дзень валанцёра, таму з гэтай нагоды сёння за вас імша. Хто захацеў, магчыма, адчуў у сваім сэрцы такое пакліканне быць валанцёрам, некаторыя тут сказалі актывістам, вось, то таксама заахвочваем і запрашаем у сталоўку, там нашу братоў, вось, дзе разам таксама яшчэ працягнем святкаванне. А сёння у касцёле яшчэ для ўсіх, хто удзельнічаў у катэхезах, адбудзецца літургія слова. Усім добрага вечара, настрою, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Пахіліце галовы на благаслаўленне. Бог, які збавіў свет праз свайго Сына, народжанага з Панны Марыі, няхай адорыць вас сваім благаслаўленнем. Няхай вас заўсёды атуляе сваёй апекаю Панна Марыя, якая нарадзіла даўцу жыцця.
Усіх вас, якія сабраліся тут, каб у гэты дзень аддаць ёй пашану, няхай Бог адорыць сапраўднай радасцю і вечным шчасцем. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дякуєм Пану Богу. Святы Арханёле Михале, бережи нас у змаганні, супраць спакусаў і пастак злога духа. Будь нам памагай, княжы войска небесна, моцаю Божою скинь інших злих духов, які нас Мария, ты надея в молитве нам успомога, ты нас борони, матуля спокою. Мария, ты надея в молитве нам успомога, ты нас борони, матуля спокою. Мария, ты надея в молитве нам успомога, ты нас борони, матуля спокою. Ты нас борони, матуля спокою.
баранах Божий, Господь,